Дзіўнае адчуванне. Палёгка ад пасведчання аб смерці. Усе навокал гавораць пра нас, а Вера нават не ведае, што адбываецца. Аддай мне ліст! Нам хлусіш! Ты ў парадку, мама? Так, дачушка. Так. Три, два, один. Не усміхайтеся. Чаму не? Рэдактар папрасіў. Ён хоча сумнае фота. Без усмешак. Мы будзем усміхацца. Усміхайцеся.